Беларусы працягваюць лакальныя пратэсты. Улады ціснуць судамі, ды не толькі. Лукашенко пагражае еўразвязу. Галоўныя навіны аўторка падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Усходняе партнёрства з меншым удзелам Беларусі. Лукашенко адказвае на санкцыі еўразвязу. Відавочна, што адносіны цалкам сапсаваліся. І в адрозненне, мне здаецца, ад ранейшых сітуацый, там пасля 10-го года, на гэты раз все значна больш глыбока. Просто цяпер у дзверы кватэры, дзе мы знаходзімся, пазванілі. Мы не ведаем, хто гэта. Арышт, застрым з плошчы пераменаў. Складывалось такое впечатление, что решение заранее вынесено. Без ацяплення і вады. Авария у Новой Боровой ці помста протэстному району. Очевидно, есть проблема, но почему-то ее не решают. И по какой причине, то есть нам никто ничего не говорит. Новый віток канфлікту Александра Лукашэнкі з Захадам. Беларусь абвесціла пра зніжэнне ўзроўню ўдзелу ў ініцыятыве ўсходняе партнёрства. Гэтаксама ўлады паабяцалі адказаць санкцыямі краінам Еўразвязу і Канадзе. Падрабязней пра акалічнасці паседжання Лукашэнкі ў пытаннях вонкавай палітыкі Ярослаў Сцешак. Пасля выбараў Беларусь ператварылася ў тэатр чужых ваенных дзеянняў, стала аб'ектам непрыкрытай агрэсіі знешніх сілаў. Дапамаглі толькі Расія і Кітай. А вось пазіцыя Польшчы ды Літвы можа перакрэсліць усе дасягненні гадоў супрацы. Такія заявы зрабіў сёння Александр Лукашенко, сабраўшы ў сваім палацы спецнараду ў знешняй палітыцы. Лукашенко загадаў Міністэрству замежных справаў задзейнічаць патэнцыял міжнародных арганізацыяў для абароны сваіх інтарэсаў. Уладзімір Макей заявіў, што Беларусь зніжае ўзровень удзелу ў ініцыятыве «Усходняе партнёрства» да экспертнага. Значыць, на саміты больш не будуць ездзіць міністры ды кіраўнікі ведомстваў. Дзеянні нашых партнёраў не пакідаюць нам нічога іншага, акрамя як адэкватна рэагаваць на гэтыя негатыўныя крокі адносна Беларусі. Не мы былі ініцыятарамі гэтых крокаў. Мы толькі адэкватна рэагуем на тыя негатыўныя заявы і канкрэтныя дзеянні нашых заходніх партнёраў, звязаныя з умяшаннем ва ўнутраныя справы Беларусі. Усходняе партнёрства – праект супрацы еўразвязу з 6 постсавецкімі краінамі для развіцця дэмакратыі ды бяспекі ў палітыцы, гаспадарцы і энергетыцы. Для Беларусі гэта перадусім дзясяткі і сотні мільёнаў еўраў мікрафінансавання і дапамогі ў медыцыне, адукацыі, экалогіі ды гэтак далей. Але пагрозы Менску спыніць дыялог не спрацуюць, падкрэсліваюць у Брусэлі. Улады Беларусі замест гэтага мусяць насамрэч задумацца, як спыніць рэпрэсіі супраць уласнага насельніцтва і запусціць паўнавартасны нацыянальны дыялог пра выхад з сітуацыі. А дыялог між еўразвязам і ўладамі Беларусі раней ужо быў зніжаны да экспертнага ўзроўню. У чацвер пытанне стасункаў з Беларусю разгледзяць на саміце міністраў замежных справаў дзяржаваў еўразвязу. Гаворка пойдзе і пра ўзмацненне санкцыяў за забойствы, катаванні і збіццё мірных грамадзянаў. Цяпер у аб'яднанай Еўропе ясна ўспрымаюць Лукашэнку як узурпатара і нелегітымнага кіраўніка Беларусі, падкрэслівае Віталь Цыганкоў. А саюзнікі Лукашэнкі толькі на ўсходзе. В дадзеным выпадку мы можам ужыць тую рэдкую фармулёўку, калі Лукашенко кажа правду. В тым сэнсе, што Расія і Кітай сапраўды яму палітычна дапамаглі, прызнаўшы ягоную так званую перамогу на выбарах. А потым, калі казаць канкрэтней пра Расію, яшчэ Пуцін заяўляў пра тыя часткі, там рэзервы, якія нібыта выйшлі да мяжы з Беларусі, гатовыя аказаць дапамогу Беларусі, калі там будуць беспарадкі. Але гэтая падтрымка не бясплатная, мяркуе эксперт. Расія хацела, каб за то, што яна яго падтрымала, Лукашенко быў іх не з патрахамі, без всякіх агаворак, без всякіх прэтэнзій на нейкую самастойную ролю, проста як расійская правінцыя. А што думаюць самі беларусы? У Путина есть свои планы на нас. То есть Лукашенко еще давно влез в всю эту кредитную яму, кредитную историю с Путиным. Но отдавать, понятно, нам нечем пока что, поэтому Путин старается как-то оказывать давление политическое другими методами, засылая сюда своих пропагандистов. У них схожие, манеры правления и давления на людей. Они как правая и левая рука. Наверное, Путин хочет нашу территорию к себе
каким-то образом присоединить. Но, насколько я знаю, и лично я, все белорусы против вхождения в состав Российской Федерации. І нават сам Лукашенко сёння паскардзіўся, што за гандаль з еўразвязам на яго ціснуць расійскія СМІ. Ярослав Стешык, Белсат. Ціск на незалежныя медыі трывае. Сёння арыштамі і штрафамі пакаралі адразу некалькіх журналістаў у Менску ды Віцебску. Сярод іх нашыя калегі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова, Алена Шабуня. А газета «Народная воля» паінфармавала чытачоў, што пакуль не можа выходзіць у папяровым выглядзе. Працягне Ігор Станкевіч. Па 7 сотняў арышту журналісткам Кацярыне Андрэевай Дар'і Чульцовай за непадпарадкаванне міліцыянтам і ўдзел у несанкцыянаванай акцыі памяці аб забітым Раману Бандарэнку. Суддзі Кастрычніцкага раёну Менску Алена Жывіца і Вольга Няборская не звярнулі ўвагу на паказанні сведкі, гаспадара кватэры на плошчы Пераменаў, адкуль у нядзелю журналісткі вялі рэпартаж. Ён сведчыў, што дзяўчыны з кватэры не выходзілі. Адвакаты прадставілі суду хадатайніцтва, каб у матэрыялы справы былі далучаныя відэа з камераў відэаназірання, дзе зафіксавана, як нашых дзяўчатак выводзяць з кватэры, і яны едуць на ліфце, што яны не былі на вуліцы, як напісана ў пратаколе, што яны не прымалі ўдзелу ні ў якім мітынгу. Для журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай гэта ўжо 5-е затрыманне сёлета. Адвакаты дамагліся выклікання міліцыянта ў якасці сведкі, але ягоныя адказы не адпавядалі рэчаіснасці. Это очень мало подает профессионализмом со стороны судебной власти. Но мы имеем то, что имеем. 7 суток. И, наверное, в нынешней ситуации можно радоваться, что 7, а могло быть и больше. За ўдзел у нядзельным пікетаванні на праспекце Пушкіна суддзя Маскоўскага раёна Вольга Малашенко асудзіла на 15 сотняў фотакарэспандэнта Белапану Андрэя Шаўлюгу. Журналіста затрымалі з калегамі ў нумару гатэлю «Арбіта», адкуль ён вёў фота-відэафіксацыю, выконваючы свае прафесійныя абавязкі. А ў Віцебску за сюжэт пра выгнанне ксяндза Ежы Вілька з вёскі Варапаева асудзілі журналістку Белсату Алену Шабуню. В административном правонарушении суд усматривает действия Шабуни Елены Алексеевны в состав правонарушения, предусмотренного частью 2 122.9 Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях, на основании санкций указанной статьи привлекает к административному взысканию в виде штрафа в размере 35 базовых величин, что составляет 945 рублей. Падчас перапынку суддзя папрасіла міліцыянта ўнесці змены ў пратакол правапарушэння. Такіх момантаў яшчэ не было, каб пратаколы змяняліся падчас судовага працэсу. Што гэта было, як гэта можна назваць, вот такія моманты ў мяне няма ні разумення, ні слоў няма. Проста ад таго, што мяне гэта абурае вельмі. Зазнала ціск і газета «Народная воля». Яна часова не будзе выходзіць на паперы. Пра гэта паведамляе рэдакцыя. Па змове расійскай беларускай уладаў маскоўская друкарня скасавала з газетаю дамову аб выданні. А на мінулым тыдні ўвесь наклад газеты сканфіскавалі сілавікі. Ігор Станкевіч, Белсат. 3 гады зняволення ў калоніі агульнага рэжыму за напад на супрацоўніка міліцыі. Такі прысуд атрымаў былы амапавец Уладзімір Шустаў. Прэцэдэнт адбыўся 10 жніўня ў Магілёве падчас разгону сілавікамі акцыі пратэсту. Лучше посадить одного, чем посадить 10 человек. И эти фашисты, которые просто избивали меня, это все видно. И суд, думаете, слушал это? Он не слушает это. Годом, пожалуйста. Он не слушает это и не будет никогда в жизни слушать. Закон. Вы слышите? Для кого закон? Все. Это беззаконие. Паводле Шустава ён спатыкнуўся і, падаючы наперад, закрануў галавой участковага інспектара міліцыі Александра Шмаянкова. Затым, спрабуючы ўтрымацца, ухапіўся за ягоныя ногі. Са словаў жа міліцыянта, Шустаў нечакана ударыў яго галавой у бронекамізэльку, а потым захапіў рукамі ногі. Гэта і стала прычынай крымінальнай справы. Віны Уладзімір Шустаў не прызнае і прысуд будзе абскарджваць. Уладзімір Шустаў служыў камандзірам аднаго з падраздзяленняў АМАПу. У канцы 90-х гадоў уваходзіў у службу аховы прэзідэнта. Звольніўся ў запас каля 20 гадоў таму.
Адказ уладам на сотні ды арышты. Для больш як 4 дзесяткаў удзельнікаў стачкі «Беларусь-Калію» новыя імёны ў спісе страйкоўцаў. Штодня да забастоўкі далучаюцца работнікі розных сфераў па ўсёй Беларусі. Паралельна ўзмацняецца сетка незалежных прафсаюзаў. Дзяржава ж пасля рэпрэсіўнага апарату пачала фармаваць групы даносчыкаў. Пра супрацьстаянне ў арганізацыях краіны Юлія Цальпук. Далучаюся да стачкі па палітычных матывах. Чарговая 35-я заява пра падтрыманне стачкам у горадні Азот лягла на стол гендырэктара прадпрыемства. Андрэя Баканаўскаса на гэты крок падштурхнула. Смерць Романа Бандарэнкі і тое, што пасля гэтага было у нас у Гродні у нядзелю разгон гэтай мірны мітынг. Стачкамі краіны колькасна растуць. Аб'яднаныя патрабаваннямі вызвалення палітычных вязняў, адстаўкі Лукашэнкі, спынення гвалту і пакарання адказных за яго. Да стачкі на беларускім металургічным заводзе далучылася спецыялістка з 31-гадовым стажам Ларыса Шанюк. Назіраючы за здзекамі сілавікоў, жанчына перанесла інсульт і больш не можа глядзець на гэты гвалт. Кажа, што з прыхільнікамі перамен на прадпрыемстве пачалі ўціхую разбірацца. Уже не знаешь, от кого чего ожидать. Уже организовывают каких-то дружинников, которые бы уже как-то или фиксировали, или докладывали втихаря от человека, что он там что-то высказал. Пра вярбоўку працаўнікоў прадпрыемстваў у даносчыкі яшчэ не чуў кіраўнік Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. У складзе вялікай групы Александр Ярашук працуе над развіццём сеткі незалежных прафсаюзаў. Сапраўдны інструмент абароны правапрацоўных в самых розных формах, тым ліку і такіх жорсткіх, як страйкі, можа быць толькі там, дзе створаны незалежныя прафсаюзы. Это абсалютна бясспрэчна. Шмат хто з беларусаў абдумваў, ці далучыцца да стачак і страйкаў. Высновы розныя. Они выйдут на забастовки, да, они кого-то поддержат, они кому-то скажут свое мнение, но в то же время сами себе невозможно сделают хуже. Надо как-то другие находить пути. А то, что они там выйдут и покричать на улице, ничего не изменится. Я работаю энергетиком, у нас забастовки запрещены, но по мере сил мы поддерживаем бастующих. Да пашырэння геаграфіі стачак апроч палітыкаў і адмысловых фондаў заклікаюць таксама землякі з замежжа. Не обслуживайте ОМОН, внутренние войска и прочих силовиков. Они кормятся за счет вас. Почему у вас зарплата 500 рублей, а сейчас у ОМОНовца зарплата 6 000 рублей? Стачкоўцам і асобам, якія выязджаюць на заробкі за мяжу, Лукашенко пагражае. Уехал, назад не вернешься. Вось толькі хто будзе працаваць замест іх. Да прыкладу, незаконна звольненых у першыя дні стачкі на горадні Азот заменіць складана. Сярод іх большасць гэта тэхналагічны персанал. Гэта персанал, які нельга так хутка замяніць. Таму што любы чалавек, які прыходзіць з вуліцы на прадпрыемства да нас, павінен адстажыравацца паўгода. Пра падобную праблему нам кажуць у стачкамах на кожным прадпрыемстве. Юлія Цальпук, Белсат. У Менску цягам тыдня збіраюцца навесці ўзорны парадак, распарадзіўся Александр Лукашенко. Следам ягоны памочнік па сталіцы Александр Барсукоў прыгразіў крымінальнай адказнасцю тым, хто будзе перашкаджаць наводзіць парадак. Хочу папярэдзіць грамадзянаў, ніхто ні з кім цырымоніцца не будзе. Час угавораў скончаны. Камунальныя службы будуць прабіраць усё, што нанеслі, і побач будуць заставацца супрацоўнікі міліцыі. Любое ўмяшанне ў іх дзеянне цягне не толькі адміністратыўную, але і крымінальную адказнасць. Паводле Барсукова навесці парадак просяць самыя меншукі. Маўляў, у гарвыканкам, раённая адміністрацыя ды міліцыю паступае маса зваротаў. Тых, хто, цытата, нешта ўсталёўвае ў дварах, былы намеснік міністра ўнутраных справаў назваў вандаламі. У нядзелю сілавікі разам з камунальнымі службамі ліквідавалі народны мемарыял забітаму Роману Бандарэнку ў Менскім двары ў раёне вуліцы Чарвякова, больш вядомым як плошча пераменаў. Да гэтага сілавікі разагналі акцыю памяці Бандарэнку і затрымалі сотні ўдзельнікаў.
Прыблізна 15 тысяч менчукоў, гэта жыхары сталічнага мікрараёну Новая Баравая, ўжо трэці дзень не маюць вады. Участкі жыльцоў адсутнічала і ацяпленне. Праблему пераказалі Лукашэнку, той паабяцаў узяць сітуацыю пад свой кантроль. Толькі вось мясцовыя жыхары упэўненыя. Камунальныя нязручнасці – гэта помста ўладаў за актыўную грамадзянскую пазіцыю. Падрабязней Наста Каханович. Да нету воды, нету. Трэці дзень без вады ў жыхаркі новага сталічнага мікрараёну Веры. Апошні раз вода лілася з крана яшчэ ў нядзелю. 4 включили на пару часов. Мы успели, мы были дома, мы успели там посуду помыть, постирать, что-то минимально сделать. Ну, как-то нормально было. Вот. А в понедельник все, да, то есть... Ваду дзяўчына бярэ з 5-літровых бутэлек. Памыцца і папраць рэчы запрашаюць знаёмыя і сябры з суседніх раёнаў. У соседей позитивно, то есть мы там не сдадимся. Там говорят же, поговаривают, что якобы условия снять флаги, но никто снимать не собирается. Новая Баравая за некалькі месяцаў займела рэпутацыю пратэставага мікрараёну, сцягі, стужкі, канцэрты. Акрамя таго, паводле пратаколу 2 мясцовых выбарчых участкаў афіцыйна тут перамагла Святлана Тихановская. Цяпер у раёне стаіць некалькі цыстэрнаў з вадой. Увесь час да іх ідуць людзі. Муж ходил, а тут вот мне пришлось, потому что муж поехал по делам, и вот пришлось, раза 3 хожу, вот, потому что детей нету, дети в садике, поэтому нам особо с ним двоим покушать приготовить чуть-чуть, так. Адмыслоўцы кампаніі «А100 Комфорт» расказалі, што ў калодзежы каля ўезду ў Новую Баравую ў трубах няма вентыля. Гэта азначае, што ваду перакрылі адмыслова. Вентили, закручивающиеся, откручивающиеся, они просто так не слетают. То есть их руками откручивают, закручивают. Они для этого приспособлены. Его не может сорвать давлением. Если это давление, то там, в этом помещении, где идут трубы, там бы уже давным-давно была вода. У Менскім водоканале паведамілі, што бяруць пробы вады, і як толькі атрымаюць станоўчыя вынікі лабараторнай праверкі, вернецца і водазабеспячэнне. Тым часам у тэлеграме менчукі стварылі некалькі суполак для дапамогі жыхарам раёну. У самай вялікай уже больш за 17 тысячаў чалавек і сотні прапановаў прытуліць жыхароў раёну. Менчукі таксама прывозяць у раён бутэлькі з вадой. Как летом все минчане организовались, самоорганизовались и помогали друг другу, так и сейчас нужно делать то же самое. Потому как в такую ситуацию может попасть любой житель, любой район. И мы должны показать, что мы сплоченные и готовы помогать друг другу. Набліжаны да Лукашэнкі тэлеграм-канал «Пул першага» паведаміў, кіраўнік краіны даручыў Наталлі Качанавай і былому намесніку міністра ўнутраных справаў Барсукову пракантраляваць сітуацыю з вадой у раёне. А беларускія праваабаронцы бачаць у падзеях палітычны кантэкст. Белорусский Хельсинский комитет звярнуўся да спецдакладчыка ААН по питной воде как раз у контексте того, что право на чистую воду это сегодня разглядается как частка ААНовского стандарта, это значит стандарта, который принят нашей краиной. Адна з рэзалюцыяў Генеральнай асамблеі ААН абавязвае дзяржаву прыкладаць усе намаганні ў забеспячэнні свабоднага доступу да вады і санітарыі для ўсіх без выключэння. Наста Каханович, Белсат. У розны час адну з галоўных роляў у рэвалюцыях адыгрывалі студэнты. Рухавіком беларускіх пратэстаў амаль адразу таксама сталіся навучэнцы каледжаў і ВНУ. За выказванне грамадскай пазіцыі шмат хто прайшоў праз адлічэнне, запалохванне, арышты і штрафы. Пра нязломны дух моладзі ў Міжнародны дзень студэнта распавядзе Алена Дубовік. Былая студэнтка Аміра цяпер спявае тут кожны дзень. У кастрычніку яе адлічылі з універсітэту культуры і мастацтваў. Яна страціла магчымасць і навучацца, і атрымліваць павышаную стипендию. По официальным причинам я отчислена за грубое нарушение распорядка университета. На деле первое слово о моем отчислении было после моего содержания в Окрестино на 5 суток. И точка была поставлена после акции в универе, где мы разговаривали с ректором. Аміру затрымалі падчас выступу ў пераходзе. Пра адлічэнне яна даведалася, калі не спрацаваў пропуск. Але пасля заявы Лукашэнкі аб неабходнасці вярнуць адлічаных студэнтаў, Аміры патэлефанавалі з універсітэту. На вопрос, при каких условиях нас вернуть,
ничего не было отвечено, но тем не менее это воспринялось как неправильный ответ. И позвонили в первую очередь тем, кто сразу согласился, что да, я исправлюсь, я был виноват, я не прав. Вот. Им звонили, остальных на потом оставили уже. Аміра дагэтуль чакае званка з ВНУ, але вяртацца на любых умовах не гатовая. За час пратэстаў адлічылі каля 300 студэнтаў. Колькі ж адноўленых і тых, хто выехаў за мяжу, невядома. Дмітрый з'ехаў, баючыся крымінальнага пераследу. Я знал, что меня отчислят. Вопрос только по какой причине. Посмеют ли они написать то, что отчислен по политическим причинам, за гражданскую позицию, либо что-то придумывают. В итоге сослались на то, я пропустил более 30 суток занятий. 38 дзён хлопец правёў у изолятары ў Жодзіне, але універсітэты не лічаць арышт важкай прычынай для пропускаў. Дмітрый хоча вярнуцца ў Беларусь. Конечно, сразу же, как этот ничтожный режим падает, первым делом я бросаю все, что тут есть, и приезжаю в страну. Шмат хто са студэнтаў, якія працягваюць навучацца, распавядаюць пра ціск з боку кіраўніцтва ВНУ за выказванне палітычнай пазіцыі, але ціснуць не на ўсіх. Активисты БРСМ, во-первых. Второе, это, девочка на, я не знаю, как называется эта должность, председательница профсоюза, правкома в университете. Вот. Такие. Но они в основном никак свою активную позицию не показывают в университете, они просто тихо сидят. Пратэставыя акцыі ў беларускіх універсітэтах праходзяць рэгулярна. Сёння моладзь выйшла таксама нагадаць, што сёлета Дзень студэнта не свята, а дзень памяти и солидарности. Студент – это, наверное, еще последнее живое и активное, что осталось в университете. Потому что преподаватели находятся на достаточно бесправном положении. При гэтым усплёск студэнцкай актыўнасці выкладчыца не звязвае з цікавасцю да палітыкі. Прычына ў тым, што знікла пачуццё бяспекі. Паводле яе, крызіс вышэйшай школы толькі паглыбляецца. Готовы ли будут студенты, то есть абитуриенты, поступать в вуз, который так легко и прекрасно отчисляет своих студентов, причем очень многих действительно лучших студентов? Адзінае, што застаецца адлічаным студэнтам, якія не з'ехалі з Беларусі, знаходзіць спосаб зарабляць грошы ды спадзявацца, што адукацыя ў роднай краіне ім будзе даступная. Алена Дубовік, Белсат. За гвалт супраць народу Беларусі давядзецца ўстаць перад судом у любым выпадку. Чаму адказнасці не пазбегнуць і які лёс чакае тых, хто аддаваў і выконваў злачынныя загады. Пра гэта ў размове дня распавёў намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна» Валянцін Стэфановіч. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. На гэтым у мяне для вас уся інфармацыя. За іншымі навінамі сачыце таксама ў нашым тэлеграм-канале «Белсат». Усяго добрага.